Ісус, поўны Духа Святога, вярнуўся ад Ярдана і быў Духам заведзены ў пустыню на 40 дзён і быў спакушаны д'яблам. Ды не еў у тыя дні нічога, а калі яны скончыліся, захацеў есці. І сказаў яму д'ябал: «Калі ты сын Божы, дык скажы гэтаму камяню, каб ён стаўся хлебам». І адказвае яму Ісус: «Напісана, не хлебам адзіным жыве чалавек, але ўсякім словам Божым». Затым падняў яго і паказаў яму ўсе царствы свету ў адзін момант, і гаворыць яму д'ябал: «Дам табе ўладу над гэтым сусветам і яго славу, бо мне гэта дадзена, і я каму хачу, таму даю яе. Дык калі ты паклонішся перада мной, усё будзе тваё». І адказваючы, сказаў яму Ісус: «Адыдзі ад мяне, шатан. Напісана, Госпаду Богу твайму будзеш пакланяцца, ды яму аднаму служыць будзеш». Затым завёў яго ў Ерузалім і паставіў на вельчаку святыні і сказаў яму: «Калі ты сын Божы, дык кінься ўніз. Бо напісана, загадаў ён анёлам сваім наконт цябе, каб сцераглі цябе на ўсіх шляхах тваіх, ды на руках будуць насіць цябе, каб часам не скалечыў аб камень нагі тваёй». Адказаў яму Ісус: «Сказана, не спакушай Господа Бога твайго». І скончыўшы ўсе спакушэнні, д'ябал адступіўся ад яго да часу. І ў моцы Духа вярнуўся Ісус у Галілею, і чутка пра яго разышлася па ўсёй краіне. І навучаў Ісус у сінагогах іх і ўзвялічваўся ўсімі. І прыйшоў у Назарэт, дзе быў узгадаваны, і па сваім звычаі ў суботу ўвайшоў у сінагогу і падняўся чытаць. І падалі яму кнігу прарока Ісаі, і калі разгарнуў кнігу, натрапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Господа Бога надо мною, таму Господ намасціў мяне, каб дабравесціў убогім, паслаў мяне аздараўляць зламаных сэрцам, прадказваць вязням вызваленне, сляпым вяртанне зроку, пусціць змучаных на свабоду, абвяшчаць год спагадлівасці Господа». І пасля таго, як закрыў кнігу, аддаў служыцелю і сеў. І вочы ўсіх у сінагозе былі звернуты на яго. Ён пачаў тады казаць ім: «Сёння споўніліся толькі што вамі чутыя словы Пісання». Усе давалі яму сведчанне і дзівіліся чароўнасці слоў, што выходзілі з вуснаў яго, і казалі: «Ці ж гэта не сын Язэпаў?» А ён гаворыць ім: «Хіба скажаце мне гэту прымаўку: лекар, вылечы самога сябе, учыні і тут, у бацькаўшчыне сваёй, тое, што чулі мы, учыніў ты ў Кафарнауме». І гаворыць ім: «Сапраўды кажу вам, што ніводзін прарок не прымаецца ў сваёй бацькаўшчыне. Праўдзіва кажу вам, многа ўдоў было ў Ізраілі ў дні Іллі, калі неба было замкнёна на 3 гады і 6 месяцаў, ды быў вялікі голад на ўсёй зямлі. І да ніводнай з іх не быў пасланы Ілля, адно да аўдавелай жанчыны ў Сарэпце Сідонскай. Таксама было многа пракажоных у Ізраілі ў час Элісея прарока, але ніводзін з іх не быў ачышчаны, адно Нааман з Сірыі». Чуючы гэта, усе ў сінагозе напоўніліся злосцю і паўскоквалі, і выгналі яго за горад, ды ўзвялі яго наверх гары, на якой стаяў горад іх, каб скінуць яго. Але ён, прайшоўшы між імі, адышоў. І сышоў у Кафарнаум, горад галілейскі, і навучаў іх па суботах. І дзівіліся з яго навукі, бо з уладай былі словы яго. І быў у сінагозе чалавек, апанаваны духам дэмана нячыстага, і закрычаў ён моцным голасам: «Пакінь, што табе да нас, Ісус з Назарэта? Ты прыйшоў губіць нас? Ведаю цябе, хто ты ёсць, святы Божы». Але Ісус насварыўся на яго, кажучы: «Замаўчы, ды выйдзі з яго». І дэман, кінуўшы яго на сярэдзіну, выйшаў з яго, нічога не пашкодзіўшы яму. І ахапіў жах усіх, і разважалі разам паміж сабою, кажучы, што гэта за слова, што мае ўладу і моц загадваць духам нячыстым, і тыя выходзяць. І так слава аб ім разыходзілася па ўсіх вакалічных мясцовасцях. Выйшаўшы з сінагогі, пайшоў ён у дом Сімона. А цешча Сімона была ў вялікай гарачцы, дык прасілі яго за яе. І, стаўшы пры ёй, загадаў ён гарачцы, і яна пакінула яе. І яна зараз жа, падняўшыся, паслугавала ім. А калі зайшло сонца, усе, што мелі хворых на ўсякія немачы, прыводзілі іх да яго, і ён, ускладаючы рукі на кожнага, аздараўляў іх. З многіх выходзілі таксама дэманы, якія крычалі і казалі: «Ты Хрыстос, Сын Божы», і, сварачыся на іх, не дазваляў гаварыць, што яны ведаюць, што ён Хрыстос. А калі настаў дзень, ён, выйшаўшы, аддаліўся на пустыннае месца. І народ шукаў яго, і прыйшоў да яго, і стараліся затрымаць, каб не адыходзіў ад іх. Але ён гаворыць ім: «Трэба, каб я і іншым гарадам нёс добрую вестку пра валадарства Божае, бо я дзеля гэтага пасланы». І далей навучаў у сінагогах Юдэі.